Ці размаўлялі радзівілы па-беларуску? А няго ж! Больш за тое, самы знакаміты з радзівілаў Мікалай Крыштаф Радзівіл-сіротка, будаўнік Нясвіжскага замка і касцёла Божага цела, пісаў сваё прозвішча на беларускі манер з адной літарай «Л» на канцы – Радзівіл. Убачыць гэта можна на мармуровых табліцах часоў сіроткі у тым самым Нясвіжскім касцёле. Варыянт Радзівіл з'явіўся значна пазней, найперш у польскай мове, а потым гэты паланізаваны варыянт патрапіў у расейскую і англійскую. Таму некаторыя лінгвісты перакананыя, што мы, беларусы, павінны і цяпер пісаць па-англійску «Радзівіл» з адным «Л». Натуральна, калі лічым, што гэты славуты магнацкі род быў беларускі. Дык ці размаўлялі радзівілы па-беларуску? Толькі ў 20 стагоддзі мы маем два такія выбітныя прыклады. Адзін – гэта Магдалена Радзівіла з роду Завішаў. У сваім маёнтку кухцічы пад Уздой княгіня вывесіла абвестку: «Прашу размаўляць са мной і не па-польску, не па-расейску, а па-беларуску». Разам з мужам Мікалаем яны збіралі беларускі фальклор, размаўлялі між сабой на нашай мове. Шчодра падтрымлівала беларускую культуру, выдавецтвы, адкрывала беларускія школы, прафінансавала першыя кнігі Канстанцыі Буйло і Максіма Богдановича. Страшна ўявіць, колькі б страціла наша літаратура, каб княгіня Радзівіл не падтрымала адзіную прыжыццёвую кнігу Богдановича «Пянок». Іншы прыклад – князь Альбрэхт Радзівіл, які быў нясвіжскім ардынатам у 1914-1935 гадах. Ягоная дачка Эльжбета, якая пражыла 103 гады, шмат успамінала, як у Нясвіжы бацька размаўляў з гараджанамі па-беларуску. Хоць сярод шляхты збольшага гучала польская і французская мова. Альбрэхт Радзівіл разам з Раманам Скірмантам падтрымалі Беларускую народную рэспубліку і нават спрабавалі знайсці для маладой дзяржавы крэдыты за мяжой. Карацей, радзівілы размаўлялі па-беларуску і нам казалі, як той казаў, інфа 100%. Дарэчы, захаваліся сведчанні, што адзін з прадстаўнікоў роду радзівілаў, Караль Станіслаў, больш вядомы як пані Каханку, менавіта па-беларуску вітаў у сваім замку ў Нясвіжы караля Станіслава Аўгуста Панятоўскага. Такія, а таксама іншыя цікавінкі вы можаце знайсці ў праграме «Вусы з Карыны» на YouTube-канале «Белсад Гісторыя». Дарэчы, я там таксама ёсць. Прывітанне, шаноўнае спадарства, у эфіры праграма «Мова на нова». Як не сядзець на месцы, змяняць гэты свет і на што мы можам паўплываць? Сёння ў нас у гасцях малады польскі, але беларускамоўны палітык Алесь Зімніцкі. Прывітанне, Алесь. Прывітанне, Віктор. Вы рэпрэзентуеце партыю «Лявіца» і вы удзельнічалі ў мясцовых выбарах тут, у Польшчы, на тэрыторыі Варшавы. Вы хацелі паспрабаваць сябе ў якасці дэпутата раднага раёна Белаленка. Маглі б вы распавесці пра свой досвед у выбарчай кампаніі на мясцовых выбарах тут? Досвед удзелу ў польскім палітычным жыцці у мяне пачаўся з парламенцкіх выбараў. Мы з маёй сям'ёй хадзілі на маршы. Там убачылі вот гэтыя улёткі, дзе запрашаюць прымаць удзел у выбарчых камісіях. І гэта была акцыя, гэта была кампанія, і кожны выборчы камітэт, платформа, ПІС, у тым ліку Левіца, прапаноўвалі стаць членамі выбарчых камісіяў. Ну і вось я так запукаў у дзверы да Левіцы, і яны з вялікім задавальненнем, я не ведаю, можа без задавальнення, але прынялі мяне ў гэтую кампанію. Мне было вельмі цікава паглядзець, як будуць гэтыя парламенцкія выбары, таму што вельмі вялікі ажыятаж быў, і на кану стаяла вялікае пытанне далейшага развіцця Польшчы. І я быў вельмі здзіўлены, што на самой справе гэтыя выбары парламенцкія былі вельмі празрыстымі. Я сам лічыў галасы, я сам бачыў, што называецца, плюс-мінус тую прапорцыю, которая пазней выйшла ў фінальным пратаколе. І вось гэта мяне падштурхнула менавіта такая ускосная лёгкасць прыняць удзел у пытаннях той дзяржавы, дзе ты зараз апынуўся, падштурхнула мяне паспрабаваць далей займацца, прыняць удзел у
калейным палітычнай гульні, которые былі выбары ўжо мясцовыя. Камітэт левіцы, новай левіцы у Белаленкі некалькі кадэнцый запар не меў свайго прадстаўніка, свайго раднага у Радзе Белаленкі, і з колам Белаленка, которая прадстаўляе новую левіцу тут як бы у Белаленцы, я атрымаў такое запрашэнне пад нумарам 5 на лісце ад новай левіцы прыняць удзел у гэтых выбарах у мясцовыя саветы. Я хочу сказаць, што у Варшаве Белаленка гэта самы вялікі раён, так, найбольшы раён з вялікай колькасцю маладых насельнікаў. Я думаю, што вы ведаеце, што найбольш будуецца і таннае жытло гэта у Белаленкі, поэтому сюды натуральна моладзь едзе. Поэтому, аналізуючы наш досвед, чытаючы нейкія даследаванні, можна сказаць, што гэта добрая перспектыўная праца з моладдзю, з маладым насельніцтвам, каб яны маглі свайго раднага выкарыстоўваць, прадстаўляць інтарэсы менавіта ў Радзе Белаленкі. Гэта, мне падаецца, самае такое асноўнае, што мне хацелася паспрабаваць, паглядзець на гэту палітычную кампанію. Як гэта робіцца? Як стаўленне да мяне, як натуралізаванага паляка, стаўленне мясцовага насельніцтва падчас збору подпісаў, падчас рэгістрацыі камітэту, ну і таксама падчас рэгістрацыі кандыдата. Як кіраўніцтва новай левіцы ставіцца да менавіта такіх вось панаехаўшых, так? Але я памятаю, калі гэтыя выбары толькі павінны былі пачацца, на нашай ніве быў артыкул, дзе такіх, як я, вось натуралізаваных палякаў, правільна, было каля 10. То бок, як бы працэс ідзе, і я вельмі цешуся, што людзі, нашы суайчыннікі не сядзяць на месцы, а спрабуюць нейкім чынам уключацца ў палітычны працэс. На жаль, я мушу сказаць, што нам не ўдалося зарэгістраваць свой камітэт, таму што нашы подпісы, которые мы сабралі, яны не прайшлі як бы эту праверку. Так? Адзін з асноўных такіх адказаў, што чалавек, который падпісаўся, ён нечытабельны подпіс альбо неправільны пэсель. Ага, гэта такія былі закіды ў ваш бок, што няправільна былі аформленыя дакументы, так? Вот гэты протакол, дзе ты мусіш напісаць дату, напісаць імя, прозвішча, пэсель, так, дзе ты зарэгістраваны, так, персанальны нумар, падпісаць, дзе ты прапісаны згодна вось гэтаму выбарчаму праву і менавіта сам подпіс. Але подпіс мусіць быць менавіта чытальны. Поэтому тут вось ёсць такая праблема. Заўсёды, калі табе так адказваюць і ніхто не тлумачыць і не паказвае, як гэта, народжваюцца нейкія там чуткі. На жаль, у мясцовыя выбары ты не можаш заяўляць вось скаргу, каб кожны подпіс быў правераны спецыяльным там спецыялістам і каб была такая графолог, каб была такая экспертыза. Але ў парламенцкіх выбарах я ведаю, што ёсць. Бо калі парламенцкія выбары вось камітэту адмаўляюць, ён можа заяўляць такую праблему, так, замаўляць вось гэту экспертызу, і кожны подпіс будзе правераны. На жаль, у мясцовых выбараў, таму што маштабы зусім іншыя, гэта не адбылося. Поэтому робім зараз працу над памылкамі. Калі параўноўваць сам працэс арганізацыі выбараў мясцовых і парламенцкіх тут у Польшчы з беларускім працэсам, у чым асноўная розніца? Складанае пытанне, таму што я не прымаў удзел у выбарах у Беларусі. Не скажу, што мне было нецікава, але я не прымаў удзел, так? І я, калі быў сябрам выбарчай камісіі на парламенцкіх выбарах, я бачыў, як лічацца гэтыя галасы. Я бачыў гэты працэс ад пачатку, там, калі мы ў 6 раніцы сабраліся на выбарчым участку, калі мы яго адчынялі, як прыходзілі людзі, як яны, не ў сэнсе, за каго яны галасуюць, але як яны галасавалі. Я бачыў вялікую колькасць людзей, якія сем'ямі прыходзяць. То есть яны мелі такі святочны абед нядзельны, і потым вот всёй сям'ёй ішлі, аддавалі галасы. То бок, як бы, такая вось натуральная патрэба, каб мой голас быў пачуты, і я ўплываю на гэты працэс. То бок, я гэта заўважыў. Пазней, калі мы лічылі галасы да 7 раніцы, таму што сам працэс патрабуе... Всю ноч, так? Так, всю ноч, як бы, то бок, як бы, мы фактычна працавалі там 24 гадзіны. Сам працэс патрабуе выверкі галасовасць. Мы атрымалі там 5000 бюллетеней, як бы, так, мы павінны іх все здаць. Тыя, которые не прагаласавалі, тыя, которые прагаласавалі. Поэтому вось гэта праца, як бы, яна вельмі складаная, таму што, вялікая колькасць
жыхароў, і трэба было пералічваць. Я скажу так, што ўсе тэндэнцыі палітычныя, которые вось у Польшчы ёсць, яны так ці інакш ускосна отражаются вось у выніку, напрыклад, по нашай акруга 889, здаецца, калі добра памятаю, Белаленка. Усе тыя фінальныя цифры, которые мы бачылі пасля вось гэтага праймеріс, як бы так, яны плюс-мінус, як бы Усё гэта згаджалася, так. Чальцы выбарчай камісіі, яны не засланялі ад назіральнікаў сталы, не хавалі ад іх гэтыя бюлетэні і гэтыя такія стопачкі. Не, ну, усё было адкрыта. Значит, так, я скажу так, што так, я ўсё гэта сам бачу, не было ніякіх як бы там укідаў. Хаця вот кажу, моя першая інтэнцыя была пайсці на гэтыя выбары, каб не было гэтых укідаў. Бо мы ўсе ведаем тую практыку, якая ёсць у Беларусі, так. І няма даверу там да чальцоў выбарчай камісіі. Безумоўна, і сам працэс, як бы, так, але калі як бы у дзень, ўжо пад вечар прыходзяць людзі і реально вось гэта як бы, то есть мы пачыналі галасаваць, она была пустая, так, скрыня велізарная, а пад вечар ужо не было месца, таму што як бы, і як вы ведаеце, камісіі там, здаецца, у Познані яны працавалі нават як бы ноччу, але ў нас фактычна як бы у 8 мы не закрыліся як бы вечара, мы там працавалі яшчэ, таму што людзі ішлі. А гэта яшчэ варта ўдакладніць, Алесю, вы былі чальцом выбарчай камісіі ці назіральнікам? Не, я быў чальцом выбарчай камісіі, не назіральнікам. То бок як бы я працаваў ад левіцы, але як звычайны чалец выбарчай камісіі як бы выдаваў бюлетні, правяраў, калі это даныя згаджаюцца і лічылі. А як жа выглядаюць тут буфеты? Гэта, напэўна, такая вялікая атракцыя, дзеля якой у Беларусі шмат хто прыходзіць, каб прагаласаваць. А тут? На тым выбарным участку, дзе я працаваў, гэта была школа 356, вось на вуліцы Глымбоцкай. Бо гэта школа была, так, гэта як бы такая установа, дзе у тым ліку мае дзеці вучаць. Былі беляшы са школьнай сталовай? Беляшоў не было, я сам прыйшоў з тэрмасам. У нас былі невялікія паўзы, я хадзіў есці дадому. Беляшоў не было. Не было ні беляшоў, ні смажанак, ні там іншых прысмакаў, якія характэрны для... Сасіскі ў цесце. Так, сасіска ў цесце таксама не было. Адзінае, што магу сказаць, што праца была складана і нават як бы не хапала часу як бы нешта перекусіць. Нічога такого падобнага не было? Абсалютна. А што варта было б перанесці ў арганізацыі выбараў тут у Польшчы у Беларусь? Самае галоўнае, каб зрабіць гэтыя выбары празрыстымі, каб, можа, гэта і добры прыклад, але я расказваю пра свой уласны прыклад. Чалавек, который хоча прыняць удзел у выбарнай кампаніі, і галоўная мэта праверыць, наколькі гэтыя выбары празрыстыя, наколькі той голас, які ты аддаеш, ён ідзе за таго ці іншага кандыдата, а па-другое, паўплываць на гэты працэс. Галоўнае, што няма гэтага разумення, што я аддаю голас і я мяняю, што я на нешта магу паўплываць. Вось гэта асноўная праблема вось нас, я маю на ўвазе беларусаў. Датэрміновае галасаванне тут ёсць? Дакладна не, таму што сама гэта выбарачная акруга, дзе мы працавалі, она адкрывалася для жыхароў з 7 раніцы. Мы прыходзілі ў 6, і вся скрыня была пустая, запечатаная, пустая. Тут, напэўна, зусім іншая сістэма. Калі нехта хоча прагаласаваць у іншым участку, то ён проста бярэ такое адмацаванне. Так. Тут, як мы ведаем, няма прапіскі, такой патрэбы як бы прапісвацца, але прапіска ёсць патрэбна менавіта для галасавання і для замены вадзіцельскіх праў. Але для галасавання так, калі ты, напрыклад, будзеш у сваіх бацькоў, якія жывуць не па-за межамі Варшавы, ці, напрыклад, ты маеш нейкую вакацыю ці адпачынак, ты можаш прыйсці на сваё месца, прапіскі, атрымаць вось гэта адкріпленне і з гэтым адмацаваннем прыехаць ужо ў найбліжшы участак, который ёсць, паказаць яго, і цябе як бы так у ручным рэжыме ўключаюць у спісак выборцаў, даюць бюлетэнь ці бюлетэні, і ты вырашаеш лёс дзяржавы. Ну і ніхто не гоніць на датэрміновае галасаванне, ні студэнтаў, ні вайскоўцаў, так, ну, таму што яго і няма. Ні прадстаўнікоў нейкіх дзяржаўных структураў, ні настаўнікаў і так далей, нічога гэтага ну, то бок так, мы працавалі на тэрыторыі школы, настаўнікаў не было, таму што ўсе былі члены камісіі, яны фарміраваліся так хаатычна праз раду дзельніцы Белаленка. Я ведаю, што працаўнікі школы яны былі, але яны адказвалі на такое тэхнічнае забяспечванне працэсу, таму што, напрыклад, фінальны пратакол
протакол трэба яшчэ ўнесці ў камп'ютар, і ён адразу пасылаецца ў цэнтральную камісію, і вось гэта самае складанае, што было. Алесю, а чаму лявіца? Я скажу так, што мне падаецца, што кожны чалавек, калі жыве цягам свайго жыцця, там нараджаецца, пазней скончвае школу, ідзе ў універсітэт, і ўжо калі яго пачынаюць фарміравацца нейкія, тым ліку палітычная прыналежнасць, скажем так, яна заўсёды трансфармуецца. То есть мне амаль 40 гадоў, і я хочу сказаць, што я цягам сваёй адукацыі і там жыцця за мяжой, за межамі Беларусі неяк так прыплыў у лона левых ідэяў. Мне вельмі падабаюцца адсутнасць праў чалавека, так? Мне падабаецца вось менавіта, каб мы не стаялі на месцы, нешта змянялі. Мігранцкае пытанне, так? Мы ўсе мігранты, і менавіта левы рух, ён найбольш там ліберальна, скажем, адносіцца да мігрантаў і працягвае ім руку. То бок усе пытанні ці большасць пытанняў, которые лявіца дэкларуе ў сваёй уставе, яно мне адпавядае ў параўнанні з іншымі партыямі. Тое, што мне падабаецца ў левіцы, гэта вялікая колькасць моладзі, якая працуе на вот гэтых першасных пытаннях, вядзе сацыяльныя сеткі, збірае матэрыялы, там працуе з кандыдатамі, яно ёсць. Пытанне раўнаправія, гендернае пытанне, таксама як бы левіца гэта ўсё зараз узгадаў, што вось у 2020 годзе менавіта Бедронь прадстаўляў інтарэсы беларусаў у Еўрапарламенце. Роберт Бедрань, так? Бедрань, так, гэта адзін з стваральнікаў і кіраўнікоў партыі левіцы, і поэтому гэта, можа, таксама ўскосна паўплывала на гэты выбар. На прыхільнасць. Так. Ну што ж, Алесю, дзякуй вялікі, цікава вельмі размова, змястоўная, поспехаў палітычных, новых дасягненняў у палітычнай сферы. Ну і спадзяюся, што вы запросіце нас тады на свой выбарчы вечар, і мы разам адсвяткуем вашу перамогу. Уже незалежна на якім узроўні, але мы будзем рады любой вашай перамозе. А пакуль што поспехаў і ўсяго добрага. Дзякуй. Да сустрэчы. Да сустрэчы.